Валадари, три валадари з усходу приходять. Золота ладан і миру приносять. Христос родився нам, об'явився, ангели грають, збавцю вітають, пастушки співають, Бога спохваляють, цуди, цуди обвящають. Христос родився нам, об'явився, ангели грають, збавцю вітають, пастушки співають, Бога спохваляють, цуди, цуди обвящають. І ми так само радосно співаєм. З поклоном низьким Єзуса вітаєм. Христос родився нам, об'явився, ангели грають, Збавцю вітають, пастушки співають, Бога спохваляють, цуди, цуди. Христос родився нам, об'явився, ангели грають, Збавцю вітають, пастушки співають, Бога спохваляють, цуди, цуди обвящають. Будь хвала Богу, Тройці одиному, Отцю і Сину, і Духу Святому. Христос родився нам, об'явився, ангели грають, Збавцю вітають, пастушки співають, Бога спохваляють, цуди, цуди обвящають. В ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амен. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Ось прийшов пан і Володар, і в руце його влада, і моц, і панування. І, брати і сестри, збираємося на святую мшу сьогодні в урочистость об'явлення Пана. Вспоминаємо той момент, коли три мудреці з Усходу прийшли, щоб поклонитися новонародженому Єсусу Христу. В особах трьох мудреців Костел завжди бачив весь язичницький світ, який, дякуючи розуму, своїй мудрості, дякуючи зорці, а це значить Божому створенню, знайшов шлях до Єсуса Христа. Одні з перших, після пастушків, вони прийшли, щоб поклонитися новонародженому Збавці всього світу. Сьогодні Єсус Христос об'явився не тільки для вибраного народу, але для усього світу. На початку святої мши завжди представимо Пану Богу наші інтенції, наші подяки, просьби, з якими приходимо сьогодні до Христового алтаря. Я готую святую мшу, оферую інтенції померлих за святої пам'яті Хелену Трахневич і Едуарда Замару, просячи для їх об радості вічного життя у небесному володарстві. Тепер перепросим Бога за наші грехи, щоб ми могли годно скласти эту найсвятейшую ахвяру. Сповідаюся Богу всемогутному і вам, брати і сестри, що згрішив я вельми, думкою, словом, учинком і занедбанням. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх аньолов і святих,
І вас, брати і сестри, помоліться за мене, до Пана Бога нашого. Нехай змилується над нами Бог усемогутний, отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вічного. Амин. Пані, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пані, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Хвала на вишенях Богу, А на землі супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, деля великой воли Твоей. Пане Боже, владарю небесный, Боже, Ойче всемогутный, Пане Сыне одинородный, Иису Христе, Пане Боже, Баранку Божий, Сыне Отца, які береш на себе грехи і світу, змилуйся над нами, які береш на себе грехи і світу, прийми моління наше, які сидиш праворуч Отця, змилуйся над нами. Бо тільки Ти святий, тільки Ти наш Пан, тільки Ти найвищийший, Єсу Христе, з Духом Святим у хвалі Бога Отця. Амен. молимся. Боже, Ти святлом цудовної зорки об'явив сьогодні народом Твоего одинородного Сына. Дай просим, как мы, что уже спознали Тебе проз веру, были доведены до сузирания бляску Твоей величи, проз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живе и владарить у едности Духа Святого, Бог проз усе веки вечные. Перше читання книги пророка Ісая. «Устань, святися, Єрусалим, бо прийшло Твоє святло, і слава Пана взійшла над Тобою. Бо весь темра покриє землю, і змрок народи. А Пан узийде над Тобою, і слава Його не з'явиться над Тобою. І пойдуть народи до Твоего святла, и короли до блеску Твоего усходу. Узними в очи свои и погляди на вокол. Усе яны збираются, идут до Тебе. Сыны Твои приходят сдалек, и дочок Твоих несут на руках. Тады убачишь Ты и зазяешься, затрепяче от радости сердце Твое, бо багаті моря поплывут до Тебе. Прийде до Тебе скарб народов, закрыет Тебе множество верблюдов, молодых верблюдов з Мадияну из Эфы. Усеяны прийдуть з Саби, принесуть золото і кадідло, і обвящать будуть хвалу Пана. Гэта Слово Божие. Все народы свету будут служить Пану. Все народы свету будут служить Пану.
пожадай суд Твой королю, и сыну короля Твою справедливость. Нехай судит народ Твой справедливо, и пригнеченных Твоих поводле права. Все народы свету будут служить Пану. У дни Его не закрасує справедливость, и великий спокой, аж покуль не зникне месяц. И буде он пановать от мора до мора, и от раки аж до краю земли. Все народы свету будут служить Пану. Короли Тарсису и островов принесут ему дары. Короли Аравии Сабы складут данину, и поклонятся ему все короли. Все народы будут служить ему. Все народы свету будут служить Пану. Бо он визволить у Бога, якого клича, і пригнеченого, який допомоги не має. Змилуется он над бедным и убогим, и души бедных уратует. Все народы свету будут служить Пану. Читання послання святого апостола Павла до Ефесцев. Браты, вы чули про удивление ласки Божией, даденной мне для вас, бо праз объявления мне была открыта таемница. И она не была открыта Сыном Человечим у минулых поколениях, так як теперь открылась святым апостолам Ягоным и пророкам праз Духа. Это значит, что и язычники з'являются сонаследниками и членами одного тела, и соудельниками обетцания у Иисусе Христе праз Евангелие. Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Алілуя, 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 алілуя. Ми бачили зорку ягонную на усході, и пришли поклониться Ему. Аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. И с Духом Твоим. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Macieja. Хвала Тебе, Пане. Калі ж Езус нарадзіўся ў Бэтлееме юдэйскім, у дні караля Ірада, вось мудрацы з усходу прыбылі ў Єрусалім, кажучы: «Дзе нованароджаны кароль юдэйскі? Бо мы бачылі зорку ягоную на ўсходзе і прыйшлі пакланіцца яму». Пачуўшы гэта, кароль Ірад занепакоіўся, і ўвесь Єрусалім з ім. Ён сабраў усіх першасвятароў і кніжнікаў народу і пытаўся ў іх, дзе павінен нарадзіцца Месія. Яны сказалі яму: «У Бэтлееме юдэйскім, бо так напісана прарокам: «І ты, Бэтлеем, зямля Юды, нічым не меншы сярод гарадоў Юды, бо з цябе выйдзе валадар,
які будзе пасвіць народ мой Ізраіля». Тады Ірад, патаемна паклікаўшы мудрацоў, выведаў у іх пра час з'яўлення зоркі. Паслаўшы іх у Бэтлеем, сказаў: «Ідзіце і старанна шукайце дзіця. Калі ж знойдзеце, паведаміце мне, каб і я пайшоў пакланіцца яму». Яны ж, выслухаўшы караля, пайшлі. І вось зорка, якую яны бачылі на ўсходзе, ішла перад імі, пакуль не прыйшла і не стала над месцам, дзе было дзіця. Убачыўшы зорку, яны вельмі ўзрадаваліся. Увайшоўшы ў дом, яны ўбачылі дзіця з Марыяй, маці яго, і ўпалі і пакланіліся яму. І, адчыніўшы скарбніцы свае, ахвяравалі яму дары: золата, кадзіла і мірру. І папярэджаныя ў сне, каб не вярталіся да Ірада, іншай дарогай адышлі ў сваю краіну. Гэта слова Пана. Хвала Табе, Христе. Міланы ў Христе Пану, дарагія браты і сёстры, сёння адзначаем урачыстасць аб'яўлення Пана. Вельмі важны момант у гісторыі збаўлення, таму што сённяшні дзень таямніца нараджэння Сына Божага ў Бэтлееме адкрываецца для ўсяго свету. Да гэтага моманту пра гэтую падзею ведала не так шмат людзей. Дома Марыя, Маці Божая, святы Юзеф, пастушкі, якія першымі прыйшлі, каб пакланіцца Езусу Христу. І на гэтым усё. Гэта вялікая падзея, якая адбылася на зямлі, якая змяніла ўсю гісторыю зямлі. Не была яшчэ адкрыта для большасці людзей. Толькі анёлы на нябёсах ведалі гэта і славілі Бога за яго любоў і за яго ласку да людзей. І вось у нейкі момант пасля гэтага незвычайнага нараджэння, мудрыя, багатыя, людзі з усходу, тры мудрацы, якіх называе Евангелие, прыходзяць да дзіцятка Езуса. Іх прывяла да яго зорка, якая з'явілася на небе як цудоўны знак. А паколькі яны мелі шмат ведаў, мелі досвед у назіранні за небам, яны змаглі правільна вытлумачыць гэтую з'яву, што нарадзілася каралеўскае дзіця, якое збавіць увесь свет, і што гэта павінна адбыцца ў Юдэі. Не шкадуючы нічога, ані свайго часу, ані сілаў, намаганняў, ані, напэўна, таксама матэрыяльных сродкаў, бо падарожжа такое вялікае і доўгае не было таннай справай. Гэтыя людзі разам, напэўна, са світай вялікай адпраўляюцца ў Єрусалем. Бо менавіта там яны хацелі ўбачыць і знайсці нованароджанага караля юдэйскага, бо дзе ж шукаць дзіця караля, калі не ў каралеўскім палацы. І, напэўна, яны былі вельмі здзіўленыя, калі ўбачылі, што у Єрусалеме ніхто не ведае пра гэта, ніхто пра гэта нават не чуў. Сам кароль Ірад, які быў вельмі жорсткі, таксама нічога пра гэта не ведаў. І вельмі занепакоіўся, калі пачуў гэтую навіну. І ў той жа момант збірае ўсіх першасвятароў, кніжнікаў, вучоных народа, каб даведацца, дзе павінна нарадзіцца гэтае дзіця, абвешчанае прарокамі. І дзякуючы прароцтву Ісаі, ён даведваецца, што нованароджаны Месія павінен прыйсці на свет у Бэтлееме. Калі ён даведаўся пра гэта, пасылае туды мудрацоў, просіць, каб яны паведамілі яму, калі знойдуць дзіця, каб ён мог пайсці і пакланіцца яму. Аднак мы ведаем добра, што меў ён зусім іншы намер, бо баяўся страціць уладу і хацеў
забіць нованароджанага Месію. Дорогие браты і сёстры, сёння, калі мы глядзім на постаць гэтых мудрацоў з усходу, хоць традыцыйна мы лічым, што іх 3, аднак Евангелие не кажа, колькі іх было дакладна, і ў традыцыі Касцёла былі розныя меркаванні. Але гэта не так важна, бо перш за ўсё мы павінны паглядзець на веру гэтых людзей, веру гэтых мудрацоў. Яны пакінулі ўсё, прыклалі шмат сіл, шмат намаганняў, шмат часу, але яны не мелі ўпэўненасці, што знойдуць абяцанага Месію. Яны проста пайшлі за зоркай, даверыліся Пану Богу, бо бачылі ў гэтай зорцы знак, знешні знак, якім Бог заклікае іх пайсці за ім. І, напэўна, вяла іх не столькі зорка, але вяла іх моцная вера, якую мелі ў сваім сэрцы, моцная надзея, якая натхняла іх. Калі яны прыйшлі ў Єрусалем, таксама не захапіліся прыгажосцю каралеўскага палаца, у двара Ірада, але ішлі далей, пакуль не знайшлі беднае дзіцятка. І нават у гэты момант іх вера не пахіснулася. Бо, напэўна, яны ішлі ў Єрусалем і думалі, што бачаць нованароджанага Месію ў каралеўскім палацы, але знаходзяць убогае дзіцятка, над якім пахіляецца яго маці. І іх вера не пахіснулася. Перад гэтым убогім дзіцяткам яны становяцца на калені і аддаюць паклон. Кланяюцца яму як Богу і як каралю. У гэтым маленькім дзіцяткі яны ўбачылі сапраўднага Бога, і дары, якія яны прынеслі, пра гэта нам гавораць. Бо золата, якое яны прынеслі ў дар, гэта быў каралеўскі дар. Золата яны прынеслі ў дар як Езусу Христу, сапраўднаму каралю. А кадзіла, якое выкарыстоўвалася ў літургіі, якое было знакам малітвы, якая ўзносіцца да Бога, гэта быў сімвал прызнання Езуса Христа як сапраўднага Бога. Бо толькі Богу належалася такі дар, дар кадзіла. І міра. Міра, якім намашчвалі цела памерлага чалавека. Гэты дар быў сімвалам яго чалавецтва Езуса Христа, таго, што ён быў сапраўдным чалавекам і таго, што яго чакае. Смерць на крыжы і праз гэта збаўленне ўсяго свету. Аднак, зноў жа, дарагія браты і сёстры, не толькі золата, кадзіла і міру мудрацы прынеслі Езусу Христу, але разам з гэтымі дарамі аддалі сябе, аддалі свае сэрцы, сваё жыццё гэтаму незвычайнаму дзіцяці, якое прыйшло на зямлю. Прыйшло на зямлю, каб змяніць ход усёй гісторыі. І яны з радасцю вяртаюцца дадому. Вяртаюцца дадому з добрай весткай, з Евангеллем, усведамляючы, што знайшлі тое, што шукалі ўсё сваё жыццё. Дарагія браты і сёстры, прыклад мудрацоў. Гэта яны заахвочваюць кожнага з нас, каб мы ніколі не забываліся шукаць Езуса Христа, шукаць яго ў розных сітуацыях, розных абставінах нашага жыцця. У нашых штодзённых справах шукаць Езуса Христа. Яны таксама паказваюць нам, што мы павінны ісці за зоркай. Гэтай зоркай з'яўляецца нашае сумленне. Праз яго Бог хоча нас весці праз нашае жыццё правільным шляхам, каб мы не збочылі з гэтай дарогі, якая вядзе да збаўлення, да святасці, каб мы былі паслухмяныя гэтай зорцы, нашаму сумленню, каб мы таксама стараліся заўсёды моцна трымацца праўды Божай, каб мы жылі згодна з яго словам, якое ён нам пакінуў, згодна з яго з Евангелем, згодна з яго запаведзямі, каб мы заўсёды давалі пашану належную Пану Богу, дзе б мы не знаходзіліся.
Браты і сёстры, сёння мы прыходзім у нашу святыню, на святую мшу. Сёння тут, на гэтым алтары, мы можам пакланіцца самому Богу, самому Езусу Христу, тому самому, якога 2000 год назад убачылі мудрацы. Гэта той самы Езус, жывы і сапраўдны. І сёння варта, па прыкладу гэтых мудрацоў, і нам укленчыць і аддаць паклон Езусу Христу. Ён прыходзіць да нас у Еўхарыстыі, як сапраўдны Бог і чалавек. Так як мудрацы, так як Марыя і Юзеф, як пастушкі, мы прыходзім сюды ў святыню, каб паказаць нашу любоў да Езуса Христа. Таму варта нам разам з мудрацамі стаць на калені, ахвяраваць нашыя дары, ахвяраваць ўсё тое, што мы маем, ўсё нашае жыццё, усе нашыя справы аддаць у рукі Езуса Христа. Разам з усім, што мы маем і чым мы ёсць. І так як Ён прыняў дары трох мудрацоў, з радасцю прыме і нашыя дары. З радасцю прыме нашыя сэрцы, толькі тады, калі гэты дар будзе сапраўды шчырым. Больш таго, узамен Ён дае свае дары, і гэтымі дарамі з'яўляецца ягоная ласка, ягоная любоў, якую менавіта і паказвае нараджэнне Хрыста ў Бэтлееме. Браты і сёстры, гэтая добрая навіна, якая сёння сталася ўдзелам усяго свету, язычніцкага свету, з'яўляецца таксама і нашым удзелам. І варта, дарагія браты і сёстры, трымацца гэтага, жыць дзеля гэтага і абвяшчаць гэтую добрую навіну іншым людзям, каб потым разам з Езусам Христом, нашым Панам і Збаўцам, мець удзел у вечным шчасці ў валадарстве Божым. Амен. Вызнаем нашу веру ў адзінага Бога, Айца Всемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, ўсяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Езуса Христа, Сына Божага адзінароднага, Зайца народжанага, перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага нестворанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення, зышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога, з Дзевы Марыі, і стаўся чалавекам, укрыжаваны таксама за нас, пры Понскім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос, паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале, судзіць жывых і памерлых, і яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў. Веру ў адзіны святы, каталіцкі, апостальскі касцёл. Вызнаю адзіны хрост для адпушчэння грахоў і чакаю васкрашэння памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Амен. Да Бога, які жадае збавіць усіх людзей, узнясём нашыя супольныя малітвы. Молімся за ўсіх хрысціянаў, каб заўсёды памяталі, што іх сапраўдная айчына знаходзіцца ў небе. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за святога Айца, каб яго пастырская паслуга спрыяла ўсталяванню ў свеце справядлівасці, супакою і любові. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нашых дабрадзеяў, каб яны атрымалі за сваю шчодрасць багатую ўзнагароду ў валадарстве Хрыста. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за навукоўцаў, каб іх даследаванні дапамагалі ім самім і іншым людзям у пазнанні Христовай праўды. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нашых блізкіх памерлых, асабліва за Лену Трахневіч і Эдварда Замару, каб яны атрымалі вечную ўзнагароду ў небе. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас тут прысутных, каб мы спазналі ў нашым жыцці радасць і супакой ад Божага дзіцяці. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Всемагутны Божа, выслухай нашыя малітвы і ўчыні, каб адораныя Тваёй ласкай мы заўсёды трывалі ў еднасці з Табою,
Праз Христа, Пана нашого. Amen. Мудрецов з країн далеких зорка привела, хай усім землю про збавцу вістка обійшла. Глорія, Глорія, in excelsis Deo, Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Серцем радосно приймаймо эту новину, годна хвалу Богу даймо збавці нашому. Глорія, Глорія, in excelsis Deo, Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Молитесь, браты и сестры, как мою и вашу ахвяру принял Бог Отец Усемогутный. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення ім'я Свого, а так само на користь нам і всьому костьолу святому. Пане, просим Тебя ласкаво взглянь на дары Твоего костела. Ужо не золото это кадила и мира, але Иисус Христос, який в этих дарах выявляется. Яго складаем в ахвяру и споживаем, який живей володарить на веки вечные. Амен. Пан с вами, І з Духом Твоїм у гору серце. узносим їх до Пана. Подякуем Пану Богу нашему. Годно это и справедливо. За правды годно это и справедливо, слушно и избавенно. Каб мы завсёды и всюди Тебе складали подяку. Пане святый Ойча, усемогутный вечный Боже, сёння Ты объявил таємницю нашого збавлення. Сьогодні Ти з'явив нам світло народа, Твоего Сина Єсуса Христа. Коли Он прийшов на землю, як смиротний чоловік, Ти одарив нас наново уделом у Його вічній славі. Тому небо и земля с захоплением спевают Тебе новую песню. И мы с усими хорами ангелов прославляем Тебе, разом с ними вскликаючи. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля полные хвалы Твоей. Хосанна на вышинях, благословленный Той, який дел имя Божие. Хосанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святости. Тому просим Тебе, освяти гэтыя дары росою Духа Твоего, каб яны сталіся для нас целом и кровью нашего Пана Иисуса Христа.
Ён, калі добровольно выдаў сябе на мукі, узяў хлеб, і падзяку табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Это великая таямница веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прийстя в хвале. Успоминаючи смерть из мертвых повстання Твоего Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб життя і келих збавлення. Дякуючи, що вчинив нас годними стоять перед Тобою і служить Табе. Покорно молим Тебе, каб усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святый собрав одно. Пам'ятай, Пане, про костел Твой рассеяний по всім світі, удосконали його у любові разом з папом нашим Франтишком, біскупом нашим Владимиром і усім духовенством. Пам'ятай так само про братов і сестер наших, які поснули у надії на воскрешення, і про всіх, хто у Твоїй ласці одійшов з гэтага свету, і дозволь їм убачити світло обличчя Твоего. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, каб мы заслужили удел у житті вечным, у єдності з Найсвятейшей Богородицей Панной Марией, со святым Юзефом и Обранником, со святыми апостолами и усіми святыми, якія спрадвеку подобалися Тебе, каб з ими и мы хвалили и прославляли Тебе, про Сына Твоего, Иисуса Христа. Раз Христа с Христом и у Христе, Табе, Боже Отче всемогутный, у едности Духа Святого, уся пошана и хвала, праз усе веки вечные. Амен. Памятаючи збавенные заповеди и Божьим наставлением навученные, осмеливаемся казать: Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але збав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злого, дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были завсёды вольны от греху и захованы до всяляка неспокою, чакали исполнения счастливой надеи и престя збавцы нашего Иисуса Христа. Бо Твое владарство и моц, и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру костела Твоего, и будь ласкавый сгодно с Твоей волей одарить его супокоем и едностью.
який живеш і владариш на веки вечные. Амен. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, одари нас упокоєм. Ось поранок Божий, ось той, хто бере на себе грехи світу. Благословленная, покликаная на вечеру ягоную. Пані, я не вартий, каб ти войшов до мене, але скажи тільки слово, і буде оздоровлена душа моя. Хто до ясляв Бетлеємських, да дитятка поспешить, Сыну Бога поклониться, что сышел меж нами жить. Той, хто Богом был спрадвеку, народился человеком, каб людей уратовать. Той, хто Богом был спрадвеку, народился человеком, каб людей уратовать. Не маруйте, а приходьте, цара царов витать. Славу неба он покинул, на землю до нас пришел. Тихо стань мы на колени, говорите в захоплении, честь и слава Богу сил. Тихо стань мы на колени, говорите в захоплении, честь и слава Богу сил. Збавца дивный, мы не здольны зразуметь Твой ласки чин. Ты з'явився, каб увольнить нас от греху и провин. Ласка грешных откупила, двери рая отчинила. Бог святый нам стал ойцом. Збай ласка грешных откупила, двери раю отчинила. Бог святый нам стал ойцом. Тихая ночь, святая ночь, спи
Молимся. Просим Тебе, Пане, заўсёды и всюду иди перед нами светочам небесным, каб чистою душою мы спостигали таемницы Евхаристии, якой берем удел згодно с Твоей волей, и с радостью е примали праз Христа Пана нашего. Amen. Сегодня во урочистость объявления Пана традиційно благословим крейду, кадила и воду. Перед тем, як пойдем додому, будуть благословлены крейда, кадила и вода. Крейдой позначаем двери, а водой кропим домы, квартиры. На знак того, что мы приняли в свое жилье утеловленное Божие Слово. Молимся, каб Христос Пан у гэтым годзе заўсёды быў з намі, і каб кожны, хто яго шукае, як мудрацы з усходу, знайшоў яго ў нашых сем'ях. Боже, адзінае вечнае святло, Ты прывёў мудрацоў да Твайго Сына і аб'явіў яго ім як валадара над валадарамі. Яны, паверыўшы, пакланіліся Яму і прынеслі свае дары. Май ласку благословіць гэту крейду для пазначэння дзвярэй нашага жылля, у якім мы прынялі святло Твайго аб'яўлення. Учыні, каб мы станавіліся ўсё больш дасканалым святлом для свету, асабліва для тых, хто Цябе шукае. Благослови кадзіла, каб яго прыемны водар узносіўся разам з нашымі малітвамі да Твайго аблічча, з'яднаныя з Тваім Сынам, які пасяліўся сярод нас, каб аб'явіць нам Цябе, які сядзіць праваруч Цябе, каб заўсёды заступацца за нас, просім, учыні нашыя дамы месцам штодзённай малітвы. Пане Божа Всемагутны, выслухай ласкава нашыя малітвы, калі мы ўзгадваем дзівосную справу нашага стварэння, яшчэ больш дзівосную справу нашага адкуплення, і благослови гэтую ваду. Ты стварыў яе, каб давала ўрадлівасць нівам, каб умацоўвала і ачышчала нашыя целы. Ты таксама учыніў ваду прыладаю Тваёй міласэрнасці, бо праз яе Ты вывеў свой народ з няволі і наталіў яго смагу ў пустыні. У прадказаннях прарокаў вада была знакам новага запавету, які Ты пажадаў заключыць з чалавецтвам. Нарэшце, праз ваду, якую Христус асвяціў Ярдане, Ты аднавіў у купелі адраджэння нашу сапсаваную натуру. Няхай жа гэтая вада нагадвае нам прыняты хрост, каб мы радаваліся разам з нашымі братамі і сёстранамі, ахрышчанымі ў час пасхальных урачыстасцяў праз Христа Пана нашага. Amen. О Бетлеєм спяшайма, да стайні, бо там цуд. У ящельках Сын Божий, Ён збавіць грешний люд. Аньоли, заспявайте, заиграйте, пастушки, поклон Ему отдайте, валадары земли. Аньоли, заспевайте, заиграйте, пастушки, поклон Ему отдайте, валадары земли. Укленчим на колени, дитятка, это Бог, свайго вітаєм Пана, удячно платим долг. Аньоли, заспевайте, заиграйте, пастушки, поклон Ему отдайте, валадары земли. Аньоли, заспевайте, заиграйте, пастушки, поклон Ему отдайте, валадары земли. Дзякуй усім за супольную молитву падчас гэтай святой мшы. Прыміце цяпер Божае благословленне. Пан з вами. И с Духом Твоим. Бог, які покликав вас темрю свое цудовное святло, нехай щодро одарить вас благословленнем и умацує ваше серце віри, надії, любові. Amen.
Христос, який сьогодні з'явився світу, як світло, що зяє в темри, нехай да поможе вам з вірою істи за їм, каб ви були світлом світу. Amen. Бог, який світлом зорки привів трьох королів до збавці, нехай і вас, спастяся много вандровання, приведе до незгасного світла свого володарства. Amen. Благословление всемогутного Бога, Отца и Сына и Духа Святого, нехай сиде на вас и застанется на заусёды. Amen. Идите в супокої Христа. Дякуєм Пану Богу. Вирушаймо до стаєнки, кличуть Єзус і панінка. Привітаймо немовляті і Марію його маті. Привітаймо немовляті і Марію його маті. Єзу люби нам жаданий, Твой приход здавен чаканий. Вестили його пророки і чакали усі народи. Вестили його пророки і чакали усі народи. Божає дитя вітаєм, що в яслях тут спочиває. Немовля, що муцей Бога перемог шатана злого. Немовля, що муцей Бога перемог шатана злого. Ангел панський звістував Панні Марії і почерла з Духа Świętego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Oto ja, służebnica Pańska, niechże mi się stanie według słowa Twego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twego, Jezus. Święta Maryjo, Matko
Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niechaj będzie pochwalony przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Święty Michale Archaniele, broń nas w walce przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha, bądź nam obroną. Niech go Bóg pogromi, pokornie prosimy, a Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz krążą po świecie, mocą Bożą strąć do piekła. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.